Усім добрый дзень, вы глядзіце жывую трансляцыю радыё Свабода. Мы цяпер знаходзімся ў Віцебску, у гістарычным цэнтры горада. Мы прыехалі сюды праз тое, што сёння стала вядома пра першую смерць у Беларусі чалавека, у якога быў каранавірус. І таксама апошнімі днямі з Віцебску вельмі шмат прыходзіла розных чутак, звязаных менавіта з эпідэміяй гэтай хваробы. Мы правялі тут ужо амаль дзень і распавядзем, што насамрэч за гэты час змаглі даведацца і якія з гэтых гісторый, што прыходзяць пра Віцебск, аказаліся чуткамі і насамрэч яны не маюць пад сабой ніякіх настроек. Пачнем з таго, што пра актора Віктара Дашкевіча. Ён працаваў у драматычным тэатры імя Якуба Коласа. Вось тут ён знаходзіцца, акурат у цэнтры горада. Учора мы размаўлялі з жонкай ягонай, якая яшчэ распавядала пра то, як яна разам з мужам трапілі ў чыгуначны шпіталь Віцебску з пнеўманіяй. Неўзабаве жонку выпісалі, а яе муж застаўся і быў пераведзены ў рэанімацыю і быў нават падключаны да апарату штучнай вентыляцыі лёгкіх. І сёння мы збіраліся ізноў з ёй ужо сустрэцца, і раніцай, калі тэлефаноўваліся наконт інтэрв'ю, аказалася, што насамрэч ужо Віктар Дашкевіч памёр. І ягонае пра тое, што у яго быў каранавірус, таксама раней пацвердзіла ягоная жонка, якая нам пра гэта распавяла учора. Так, тут у Віцебску мы, калі засяляліся ў гатэлі, у нас, напрыклад, спыталі, ці мы не хворыя, ці у нас ўсё ў парадку са здароўем. Таму што, як стала ўчора вядома, ад гарвыканкаму прыйшло распараджэнне наконт альбо карантыну, альбо дадатковых мер перасцярогі ў сувязі акурат з эпідэмічнай сітуацыяй. Маецца на ўвазе акурат, канешне, каранавірус COVID-19. То бок, горад знешне выглядае, што тут усё спакойна, але праз нейкія рэчы дробныя зразумела, што тут насамрэч сітуацыя не вельмі звычайная. Ось, я, напрыклад, сёння мы размаўлялі на вуліцы з людзьмі, і яны падзеленыя на розныя ёсць. Так, мне кажется, что звуком проблемы зараз поспробуем это вырашить. Выбачайте. Мы зараз трошки змянілі формат, тому што былі праблемы з гукам. Вось, паўтару, што сёння ад раніцы мы размаўлялі з жыхарамі Віцебску. На вуліцы сустрэлі, напрыклад, чалавека, які праз тое, што у горадзе такая складаная эпідэмічная сітуацыя, ён фактычна застаўся без працы. Напэўна, пакуль гэта часова, але будзе вядома пазней, наколькі ён калі не зможа вярнуцца назад. Справа у тым, што ён працаваў у рэстарацыі, а апошні тыдзень праз тое, што людзей стала хадзіць нашмат меней у бары і рэстарацыю ў горадзе, уласнікі альбо скарачаюць гадзіны, альбо адсылаюць людзей у адпачынкі за свой рахунак альбо планавыя. І гэта тое самае здарылася з хлопцамі, з якімі мы сёння размаўлялі. Таксама
у нас была размова з адным з уласнікаў начнога клубу, і ён увогуле закрыў сваю установу на невядома які час, бо проста перасталі хадзіць людзі. Ён кажа, што гэта было... Людзі перасталі проста праз страх збірацца кудысьці вылазіць у грамадскія месцы, збірацца разам, і вось у гэты выходны увогуле амаль не было наведнікаў. Напэўна, таксама вельмі шмат было расповеду про тое, што у Віцебску перапоўненыя шпіталі. Учора у нас было інтэрв'ю з рэаніматолагам з Віцебску, якая пажадала застацца ананімнай, але яна распавяла, што сапраўды тут 4 шпіталі перапрафіляваныя, і цяпер там прымаюць людзей з пнеўманіяй, але не ўсім з іх ставяць тэсты на коронавірус. Мы акурат сёння пад'ехалі да інфекцыйнага шпіталя у той час, калі прыехалі сваякі і перадавалі ежу сваім сваякам, якія знаходзяцца. Выбачайце. Але нават гэтыя людзі не ведаюць, што адбываецца, потому што у шпіталі яны ляжаць у ізаляваных боксах і не ведаюць пра тое, колькі насамрэч запоўнены гэты шпіталь, наколькі сур'ёзная сітуацыя. Калі можна казаць грамчэй. Вось. І інфармацыю можна даведацца толькі ад інсайдераў, ад людзей, якія працуюць у сістэме медыцыны. Ад іх, нагадаю, што акурат з адным з такіх людзей, з лекарам, рэаніматолагам, учора у нас было інтэрв'ю, на сайце можаце падрабязна яго пачытаць, і лекар расказвае, наколькі складаная сітуацыя, што недастаткова, проста крытычна недастаткова масак, аднаразовых касцюмаў, каб працаваць з людзьмі, якія хворыя на вострыя рэспіраторныя хваробы у Віцебску. Але насамрэч у горадзе шмат ходзіць шутак пра, напрыклад, вельмі распаўсюджанае было пра тое, што Віцебск увогуле цяпер закрыты і сюды немагчыма трапіць. Мы абсалютна без ніякіх праблем прыехалі, не было ні патрулёў, ні міліцыі выстаўлена, ніякіх блокпастоў, пра якія пісалі ў сацыяльных сетках і дасылалі паведамленні, у тым ліку і нам. Усё абсалютна спакойна, можна было прыехаць, і тое самае тычыцца і быццам бы адмененых чыгуначных і аўтобусных перавозак. І аўтавакзал, і чыгуначны вакзал усе працуюць у звычайным рэжыме. Там сёння людзей, як кажуць мясцовыя, столькі ж, колькі і звычайна. І таму гэта проста чарговая чутка, якая ходзіць, і абсалютна няма падставы пад сабой, мы на гэтым самі згодзіліся. Нагадаю, калі у вас ёсць нейкія пытанні, то можаце нам пісаць у каментарах, пакідайце свае пытанні, дзе вы глядзіце на Ютубе, Фейсбуку ці іншых сацыяльных сетках, мы пастараемся адказаць, калі ведаем. Так, напрыклад, зараз ці праўда, што ў Віцебску карантын? Пытаюць нашы чытачы і гледачы. Не абвешчаны, афіцыйна карантын не абвешчаны ў горадзе, але рэальна можна пра гэта казаць, таму што у пятніцу гарвыканкам распаўсюдзіў паперу, дакумент афіцыйны для установаў, якія праводзяць масавыя мерапрыемствы альбо клубы, кавярні, школу, і дзе пералічваюцца меры, якія абавязаны прыняць уласнікі гэтых установаў. Напрыклад, мы гаварылі нагадаю, уласнікам начнога клубу, ім прыйшло распараджэнне, што да 23 гадзіны толькі можна. Так, хвіліначку, выбачайце.
так, нас попросили погромчей, просто абмежаваныя у сродках сувязі аказаліся. Вось, так, наконт карантыну. Карантын быццам бы не абвешчаны, але фактычна вельмі шмат абмежаванняў уведзена. Ёсць фактычна гэта забарона усім установам працаваць толькі до 23:00, і усе начныя клубы, бары, рэстарацыі яны зараз не маюць як працаваць раней. Вось уласнік клуба начнога, у іх пачыналася праца толькі ў 8 гадзін вечара, вось, і ён вымушаны быў закрыць сваю установу. Таксама ці гэты карантын афіцыйна не, але рэкамендацыя. У кіно рэкамендавана таксама утрымліваць дыстанцыю паміж гледачамі ў 1,5 метры. Гэта значыць, што ізноў жа ёсць пэўнае абмежаванне, вось, але кіно працягвае працаваць. У гатэлях таксама рэкамендавана людзей рассяляць на розных паверхах ці ў розных максімальна аддаленых частках унутры гатэля, каб захаваць іх дыстанцыю. І, напрыклад, калі мы засяляліся, нас пыталіся пра наш стан здароўя, ці з намі ўсё ў парадку. То бок людзі сапраўды гэта выконваюць. І, напрыклад, выставы. У горадзе рэкамендавана не праводзіць масавых выставы, куды прыходзіць шмат людзей, каб іх не праводзілі. Так, пытанне яшчэ, ці правда, што ў Віцебску ў шпіталях больш за 1000 людзей? Я так разумею, маецца на ўвазе, што там ляжыць больш 1000 людзей. На жаль, у Беларусі дагэтуль няма сталай афіцыйнай інфармацыі наконт таго, што адбываецца ў краіне. Нават па тым, колькі людзей хворыя у іных гарадах, гэта інфармацыя з'яўляецца толькі раз на некалькі дзён. Для параўнання, у нас учора быў матэрыял, і людзі з Бельгіі, з Ісландыі, з Нямецчыны распавядалі, наколькі ў іх адкрытая гэта інфармацыя. І у нас такога няма. На жаль, не адказваюць на пытанні, якія мы дасылаем у Міністэрства аховы здароўя. На сёння, напрыклад, з 150 чалавек, у якіх зафіксавалі, невядома, колькі з гэтых чалавек, у якіх зафіксавалі каранавірус, невядома, колькі з гэтых чалавек у Віцебску, у Менску і іншых гарадах. Статыстыка, якую Міністэрства аховы здароўя распаўсюджвае, ізноў жа, яна такая вельмі... Трэба гэтай лічбы, якія яны публікуюць, трэба яшчэ пасля займацца арыфметыкай і вызначаць, што гэта значыць. То бок, вось гэта абмежаваная інфармацыя, яна і спараджае шматлікія чуткі, якія у тым ліку і па Віцебску, у Віцебску вельмі распаўсюджаныя. Напрыклад, нават вось гэтай сённяшняя смерць актора, заслужанага актора з драмтэатру, частка людзей успрынялі таксама як фейк і не верылі, што вось такое здарылася. Гэта нам казала ягоная калега, з якой мы размаўлялі нядаўна, таму што настолькі шмат розных укідаў, і ўжо цяжка размежаваць, і людзі вымушаныя сумнявацца ўжо любой інфармацыі. Так, што яшчэ пытаюцца у нас? Паглядзім. Так, нагадаю, што Віцебск сёння у цэнтры ўвагі ў Беларусі, прынамсі, таму што гэта першы горад, дзе была зафіксаваная смерць чалавека, якіх быў хворы пры гэтым на каранавірус, 75-гадовы актор драматычнага тэатру імя Якуба Коласа. Вось тут у цэнтры ён знаходзіцца, гэты тэатр. Ён з Віктар Дашкевіч разам з жонкай, у іх была пнеўманія, яны былі ў чыгуначным шпіталі у Віцебску. Вось, жонку выпісалі, і самому Віктару стала горш, яго перавялі ў рэанімацыю і падключылі да апарата штучнай вентыляцыі лёгкіх, і неўзабаве, бо ягоныя лёгкія ўжо не працавалі. Вось, і сёння раніцай
Я хацеў спраўдзіць наконт інтэрв'ю з ягонай жонкай, а аказалася, што Віктар Дашкевіч акурат сёння раніцай памёр. Вось. Таксама. Так, зараз. Скажу, ну вось на вуліцы выглядае як бы ўсё даволі спакойна, але у кавярнях людзей вельмі мала. Мясцовы кажа, што увечары у барах увогуле іх неверагодна мала. То бок людзі самі ўстрымліваюцца і стараюцца не хадзіць асабліва нікуды. Вось. І таксама кідаецца в вочы, што ў параўнанні з іншымі гарадамі, у параўнанні з Менскам, тут людзей у масках на вуліцы больш. Вось. Мы пыталіся ў некаторых, напрыклад, студэнткі былі з медычнага універсітэта, і яны распавядаюць, што загаду не было, але яны проста ў мэтах сваёй бяспекі вырашылі апрануць маскі. І сапраўды людзей вось такіх шмат. У краме заходзілі ў адзін супермаркет, там усе прадаўцы былі ў масках. І ў невялікіх крамах таксама. Вось. І была інфармацыя, што вельмі складана іх набыць. Не ведаем, мы толькі некалькі аптэк спраўджвалі, дзе масак не было. Вось. Наколькі гэта масавая праблема віцебская, яшчэ паспрабуем даведацца. Але, напрыклад, у Менску на мінулым тыдні правяралі, там такая праблема ёсць. Хаця, вось кажа, што ў нас іх больш недастаткова пашываюць, але, відаць, не даўсюль гэта даходзіць. Так. Нагадаю, што вось шматлікія паведамленні пра перакрыты горад, пра адмененае аўтобуснае і чыгуначнае спалучэнне, гэта абсалютна неправда. В Віцебск можна спакойна прыехаць і выехаць і на машыне, і на чыгунцы, і на маршрутцы. Усё гэта працуе ў звычайным рэжыме. Я нагадаю, што мы тут будзем працаваць яшчэ да самага вечару. Мы сустракаемся з людзьмі, проста з жыхарамі Віцебску і з уласнікамі нейкіх установаў. Распытваем, як эпідэмія змяніла працу і паўплывала на іх. Таму ўжо сёння ўвечары у нас будзе на сайце фотарэпартаж і таксама відэарэпартаж пра тое, чым жыве Віцебск падчас эпідэміі. Дзякуй вялікі, што былі з намі. Засылайцеся на свабодзе і глядзіце ўсе абнаўленні па каранавірусе на нашым сайце. Мы штодня даем самую свежую інфармацыю.